Давно мы з вамі не сустракаліся, не было часу, але цяпер час з'явіўся. У мяне канікулы! І сягоння я вам раскажу, як яны праходзяць у мяне ў Гродні. Мне вучоба не праблема, ды канікулы маячаць. І на першае месца тэма, як хутчэй бабульку ўбачыць. Прылетела я з-за мору да бабулі ў адведкі. Тая з ранечкі ў гуморы, дзед стаіць жывою сведкай. Ёсць у нас свае сакрэты. Разам з ёй на кухні зранку робім дранікі, котлеты. Не мала ж есці манку! Потым ходзім мы па парку, даглядаем там вавёрак і нясем гарэха ў шклянку для руплівых з пухам зорак. Хутка час тут пролятае, у бабулі ўсё так проста. Эх, але школа ўжо чакае, ды прыгожа моры востраў. Да пабачэння.